Падвышаецца цана на газ. У Гомле забароняць алкаголь. У Беларусі ўводзяць адказнасць за скаргі ў соцсетках. Паказальны разгром з сілавікамі кватэру ў Магілёве і новае папярэджанне ад Міколы Статкевіча. А таксама надвор'е на 20 траўня. Да навальніцу і спякоты дадасца туман. Гэта праграма Белсат онлайн, і мы пачынаем. У Віцебску высвятляюць абставіны дарожна-транспартнага здарэння, у якім пацярпела дзіця. Аварыя адбылася 17 траўня каля 17 гадзіны у ваколіцах дому нумар 4 на вуліцы Замкавай. З папярэдняй інфармацыі 40гадовая кіроўца аўтамабіля «Шэўрале» паварочвала направа з вуліцы Леніна. На рэгуляваным пешаходным пераходзе, нягледзячы на зялёны сігнал светлафора для пешаходаў, жанчына не прапусціла 11гадовага хлопчыка. У выніку наезду школьнік атрымаў шматлікія цялесныя пашкоджанні і быў тэрмінова дастаўлены ў больніцу. На месца здарэння прыбылі працаўнікі Дзяржаўтаінспекцыі. У Беларусі вырасла цана звадкаванага газу для запраўкі газавых балонаў. Гэтак пастанавіла Міністэрства антыманапольнага рэгулявання і гандлю. Адпаведны дакумент быў падпісаны 7 траўня, цяпер з'явіўся на нацыянальным прававым інтэрнэт-партале. Цана для гэтага віду паліва паднялася на 11 копеек. Акрамя гэтага, Марк прызначыў тарыф для транспартавання прыроднага газу праз сістэму размеркавальных трубапровадаў рэспубліканскіх унітарных прадпрыемстваў Берасці аблгаз, Віцебск аблгаз, Гомель аблгаз, Горадня аблгаз, Менск аблгаз, Мінгаз, Магілёў аблгаз у памеры 25 рублёў 11 копеек за 1000 кубаметраў. У Гомлі абмяжуюць продаж алкагольных напояў. Першая забарона пачне дзейнічаць з 8 раніцы 23 траўня і працягнецца роўна сотні. Дата прымеркаваная да правядзення акцыяў дзеля папулярызацыі здаровага ладу жыцця і да заканчэння навучальнага года ў школах. Другі этап абмежавання ўвядуць з 8 раніцы 12 чэрвеня, таксама на адныя сотні. Гэтым разам у сувязі з выпускнымі вечарынамі. Забарона будзе дзейнічаць у крамах, аднак яна не закране кавярняў, бараў і рэстаранаў, дзе алкаголь будуць прадаваць на разліў. Выключэнне зроблена і для набыцця прадукцыі на вяселлі, юбілеі ды памінкі. У Беларусі збіраюцца караць за крытыку чыноўнікаў на відэаплатформах. Старшыня Савету Рэспублікі Наталья Качанова заявіла, што Александр Лукашенко ухваліў ініцыятыву ўвесці адказнасць за, цытата, «недакладную інфармацыю ў сацыяльных сетках». Цяпер любыя відэазвароты і публічныя скаргі грамадзянаў, прыватнасці ў папулярным тык-току улады плануюць прыраўняць да афіцыйных зваротаў і жорстка кантраляваць. Падставу для абурэння Качанавай стала тое, што карыстальнікі крытыкуюць вышэйшае кіраўніцтва рэгіёнаў. Праваабаронцы нагадваюць, у краіне ўжо дзейнічае шэраг крымінальных артыкулаў за выказванні ў інтэрнэце, а новыя змены яшчэ больш абмяжуюць для беларусаў магчымасці паведамляць пра лакальныя праблемы. У нашай краіне працягваецца жорсткі пераслед грамадзянаў паводле палітычных матываў. Сярод апошніх гучных справаў пачатак судовых працэсаў супраць цэлай сям'і з Менску за, цытата, «здраду дзяржаве», а таксама запуск завочнага вядзення супраць вядомага спевака Сергея Міхалка. Акрамя гэтага, праваабаронцы паведамляюць пра прысуд гарадзенскай візажыстцы Наталіі Чубоўскай, якую асудзілі на 5,5 гадоў калоніі на падставе 8 артыкулаў. На гэтым фоне сілавікі укараняюць новыя метады ціску. У Магілёве зафіксаваныя выпадкі брутальных штурмаў кватэраў удзельнікаў былых пратэстаў для, цытата, «прафілактыкі». Паралельна ў калоніях узмацняецца рэжым утрымання. У Бабруйску палітвязням ужо 2 тыдні не выдаюць медычных перадачаў. Допіс абуранага беларуса ў ТРЭС прыцягнуў увагу да малавядомай паслугі чыгункі. Мужчына не змог набыць квіток на цягнік Берасці-Масква, бо апошнія месцы ў купэ прадаваліся выключна для жанчын. Публікацыя выклікала маштабную дыскусію. Карыстальніцы соцсеткі масава падтрымалі ініцыятыву, якая дае ім асабістую бяспеку і псіхалагічны камфорт. Як высветлілася, беларуская чыгунка ўжо шмат гадоў практыкуе аднаполае купэ на некаторых міжнародных рэйсах. Гендерны статус вызначае першы пакупнік квітка. Такі падыход сёння актыўна ўкараняецца ў свеце. Ва ўкраіне асобныя жаночыя вагоны паспяхова працуюць і карыстаюцца попытам пасля грамадскай петыцыі дзеля бяспекі пасажырак. У краінах еўразвязу гэта таксама звычайная з'ява. Напрыклад, спецыяльныя жаночыя купэ даўно існуюць у начных экспрэсах Аўстрыі і Чэхіі, гарантуючы жанчынам спакойнае падарожжа. Сёння ўзброеныя сілы Расіі распачалі трохдзённае маштабнае вучэнне, прысвечанае падрыхтоўцы і ўжыванню ядравай зброі. Манеўры праходзяць ва ўмовах заяўленай, цытата, «пагрозы агрэсіі» і працягнуцца да 21 траўня.
Да ядравых трэнаванняў залучаныя каласальныя сілы, больш за 64 тысячы вайскоўцаў, звыш 7 тысяч адзінак тэхнікі, у тым ліку стратэгічныя субмарыны і авіяцыя. Асобным пунктам расійскай Мінабароны вызначыла адпрацоўку супольных з Менскам дзеянняў у выкарыстанні тактычнай ядравай зброі, размешчанай на тэрыторыі Беларусі. Нагадаем, што напярэдадні беларускія ракетныя войскі і авіяцыя ўжо пачалі ўласныя трэнаванні, каб адпрацаваць сакрэтнае разгортванне ядравых сілаў. Эксперты папярэджваюць, што гэткая дэманстрацыя сілы Расіі аўтаматычна ператварае Беларусь у патэнцыйную мішень для сіметрычнага адказу з боку краінаў НАТО. Мікола Статкевіч апублікаваў у сваім тэлеграм-канале грунтоўны аналіз таго, як Крэмль маркуе працягваць вайну. На думку палітыка, Расія апынулася ў ваенным тупіку, бо на полі бою Украіна мае тэхналагічную перавагу. Звычайныя метады больш не працуюць. Новая мабілізацыя ў Расіі выключа толькі сацыяльны выбух, а ўцягванне беларускай арміі ў наземную аперацыю асуджаная на правал. Статкевіч упэўнены, што такі крок прывядзе да знішчэння айчынных нафтаперапрацоўчых заводаў і масавай здачы ў палон беларускіх вайскоўцаў, які ў сваёй масе прагнуць палітычных пераменаў. У такіх умовах адзіным інструментам Масквы застаецца тактычная ядравая зброя. Цяперашнія супольныя вучэнні ў Беларусі – гэта стратэгічны шантаж, скіраваны выключна на Еўропу і суседнія краіны НАТО. Разлік робіцца на тое, што ЗША не наважацца ўмяшацца. Аднак палітык папярэджвае пра страшную тэндэнцыю. Рэгулярныя дэманстрацыйныя гульні са зброяй масавага знішчэння моцна зніжаюць псіхалагічны бар'ер Крамля, што робіць рэалізацыю найгоршага сцэнару не проста пагрозай, а ўсё больш імавернай рэальнасцю. А тым часам служба вонкавай выведкі Расіі сёння выступіла з гучнай заявай. Масква сцвярджае, што Кіеў плануе запускаць баявыя беспілотнікі па расійскім тыле з тэрыторыі Латвіі. Ведамства нават пералічыла 5 вайсковых базаў, куды нібыта ўжо прыбылі ўкраінскія вайскоўцы, і прыгразіла Рызе, цытата, справядлівай адплатай, ад якой не абароняць нават сяброўства ў НАТО. Рэакцыя латыйскага боку была імгненнай. Міністрка замежных справаў Латвіі Байба Бража назвала гэтае абвінавачванне чарговай хлуснёй і мэтанакіраванай кампаніяй дэзінфармацыі. Кіраўніца МЗС падкрэсліла, што Латвія ніколі не давала і не дае сваёй паветранай прасторы для атак на Расію, пра што Маскве неаднаразова заяўлялася на афіцыйным узроўні. Надыход цёплага надвор'я прывёў да рэзкага росту траўматызму сярод непаўналетніх. Як паведаміла Міністэрства аховы здароўя, толькі за мінулы тыдзень у рэспубліканскі цэнтр дзіцячай нейрахірургіі звярнуліся больш за 30 юных пацыентаў, пацярпелых падчас катання на электрасамакатах, роварах і монаколах. 11 дзяцей шпіталізаваныя з цяжкімі пашкоджаннямі, прычым 3 з іх цяпер у рэанімацыі, а 2 спатрэбілася тэрміновыя аперацыі. Медыкі падкрэсліваюць, што большасць здарэнняў адбываецца праз страту кантролю над хуткасцю альбо калі дзяцей збіваюць дарослыя самакатчыкі. На гэтым фоне ўлады нагадваюць пра ўзмацненне адказнасці. За нецвярозае кіраванне персанальным транспартам мабільнасці цяпер пагражае штраф да 225 рублёў. Першая ракетка свету Арына Сабаленка здзівіла заўзятару незвычайную навіну перад стартам турніру Ролан-Гарос. Арганізатары спаборніцтваў выдалі афіцыйную акрэдытацыю ейнаму сабаку на мянушку Эш, аформіўшы гадаванца як паўнавартаснага чальца каманды беларускай тэнісісткі. Сабака з'явіўся ў спартоўкі ў пачатку гэтага года і суправаджае яе на ўсіх трэнаваннях, дапамагаючы змагацца са стрэсам. Дарэчы, выглядае, што псіхалагічнае падтрыманне сабаленцы сапраўды патрэбнае. У інтэрв'ю часопісу Vogue яна пажалілася на хвалю нянавісці ў сацыяльных сетках, дзе карыстальнікі часам зычаць смерці ёй і ейнай сям'і. Матчы асноўнай сеткі ў Парыжы стартуюць 25 траўня. У сераду 20 траўня ў краіне чакаюцца навальніцы, а ўначы і раніцу туман. Пры гэтым удзень на ўсходзе краіны паветра прагрэецца да анамальных 30 градусаў цяпла. МНС заклікае быць асцярожнымі. На гэтым мы сёння ставім кропку. З вамі быў Руслан Ігнатовіч. Беражыце сябе.